Пачакай, спачатку Давай. пачнем. Ад усмешкі робіцца цяплей, і з вадой на стужачцы маленькай. Ой-ой-ой, Цёма! Што? Ты ў ноты не трапляеш. Я? Ты, і ў рытм таксама. Сам ты нікуды не трапляеш. А вось гэта няпраўда. Праўда. О, добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. Цёпа зараз сказаў, нібы я нікуды не трапляю. Гэта ён сам не трапляе. Не, я трапляю. Вось давай далей заспяваем, і гледачы скажуць, хто з нас не трапляе. Давай. Дык няхай на ўсёй нашай зямлі, як ліхтарыкі, засвецяцца усмешкі. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, вось, чулі? Усё добра ў мяне. Добра, Ля-ля-ля-ля-ля-ля. добра. Усе чулі, што табе на вуха мядзведзь наступіў. Чаго? Ты хоць сам зразумеў, што зараз сказаў? А што я такога сказаў? Цёпа, ну нашто ты мне на вуха наступіў? Цёма, ты чаго? Ну як жа? Ну, калі, як ты кажаш, мне мядзведзь па вушах прайшоўся, то гэта мог быць толькі ты. Чаму гэта? Бо іншых знаёмых мядзведзікаў у мяне няма. А, ай, сапраўды, я тут адзін мядзведзь. Вось і я пра гэта. Чакай! А калі гэта ты, Топа, паспеў мне на вуха наступіць? Мне б тады балюча было, і я б запомніў, але я нічога не памятаю. А можа, гэта было, калі ты спаў? Ты ляжыш такі, носікам сапеш, вушы раскінуў, а я іду, іду. Ой, а чые тут вушы? Цёмавы. О, якія вялікія, не абысці. Вось і пайшоў да брамкі па іх. Нічога смешнага я не бачу. А мне дык вельмі смешна. Ну і прыдумаў я. Ах ты! А я лічыў цябе сваім сябрам. Цёма, Цёмачка, ты чаго? Мы же ёсць сябры. Болей не. А, ой, пакрыўдзіўся чамусьці. Вядома, пакрыўдзіўся. Хіба так сябры робяць? Па вушах ходзяць, а потым яшчэ і хваляцца. Ой, не трапляеш у ноты. Мядзведзь на вуха наступіў. Ой, Цёмачка, ты падумаў, што гэта праўда? Вядома, у цябе ж вунь, якія лапы вялікія. У каго заўгодна слых знікне. Ой, нічога не пачуеш. Цёма, але гэта проста выраз такі. Ты яго не чуў ніколі. Не-а. Не хадзіў я табе па вушах. Гэта быў жарт. Ага, цяпер ты выкручваешся. Не веру, хадзіў. Не-не-не, праўда, праўда, павер. Не веру. Добры вечар, Не дзетачкі, мае любыя кветачкі. Прывітанне, Цёма, Топа. Вы ў няверу гуляеце, і я хачу. Салют, дзядуля. Прывітанне. Прывітанне, ні ў якія веру не веру мы не гуляем. Дзядулечка, ну хоць вы скажыце, што я яму па вушах не хадзіў. Не веру, няма такога выразу, ты яго прыдумаў. Ой-ой-ой. О, зразумела. Вы спявалі, а Топа сказаў, што Цёму мядзведзь на вуха наступіў. Так, а Цёма пакрыўдзіўся, О. бо думае, што гэта было па праўдзе. Думаю, думаю, дзядуля Дабрадзей, Так. ну судзіце нас. Ну, што ж тут скажаш? Спачатку я б хацеў паслухаць, як вы спяваеце. Добра, слухайце. Ага. Давай. Тры, чатыры. Ну. Ад усмешкі робіцца цяплей, і слану, і нават птушачцы маленькай. Ля-ля-ля. Ой-ой-ой, спыніцеся! Ой, спыніцеся! Вы так спявалі, нібы вам абодвум мядзведзь на вуха наступіў. Як? І Топу? Але ж гэтага не можа быць. Ён жа не мог сам сабе па вушах прайсціся. Таму што, даражэнькі Цёма, гэта сапраўды ёсць выраз. Праўда? Так, праўда. А я табе што казаў? Так гавораць пра тых, хто спявае не ў склад і не ў лад. Значыць, я дарэмна на цябе крыўдзіўся, Топа, прабач. Прабачаю. А яшчэ гэта значыць, што мы абодва дрэнна спяваем. Дык і не будзем болей ніколі спяваць. Так, аб'яўляем забарону на спевы. З гэтага часу, калі нехта з нас заспявае, пяць пстрычак па ілбе. Па лапах. Дзядуля, разбіце. Ну, яшчэ чого прыдумалі, нічога я разбіваць не буду. Чаму? Мы ж пра вашы вушы клапоцімся. І нашых гледачоў. Таму што музычны слых можна і трэба развіваць. Праўда? Так можна? Вядома, нават калі не станеш знакамітым спеваком, ніколі не сапсуеш гучанне хору. Здорово, я вельмі хачу навучыцца спяваць. Ну, значыць, давайте зараз пачынаць заняткі. Дамовіліся, і наша забарона адмяняецца. Адмяняецца. З чаго пачнем? З самых простых практыкаванняў. Я буду спяваць ноту, а вы павінны у яе трапіць. Добра, паспрабуем. Ну, а пакуль мы будзем займацца, вы, сябры, мульцік паглядзіце. Ну, слухайце першую ноту. До. Цёма, праспявай. До. Ой, сябры, пакуль вы глядзелі мульцік, У нас ішоў урок спеву з дзядулем І Дабрадзеем. скажу вам, што мае вучні вельмі таленавітыя. І ніхто, не будзем паказваць пальцам, нам на вуха не наступаў. Ніхто, вы малайцы, хутка засвоілі ўсю гаму і нават нашу калыханку праспявалі. і ва ўсе ноты трапілі. Ага. Зараз пакажам вам. Толькі спачатку развітаемся з гледачамі. Ага, да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. Добрай ночы, дзетачкі мае любыя кветачкі і Баю, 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 вачаняты закрывай. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай.